Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Фонд Алексея Талая прывёз у ведамасны санаторый беларускай чыгункі Дубровенка пад Магілёвам яшчэ 35 украінскіх дзяцей. Іх вывезлі з гораду Антрацыт Луганскай вобласці, які з 2014 года застаецца пад расійскай акупацыяй. Фонд Талая арганізоўвае вываз украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй земляў Украіны ў Беларусь нібыта на аздараўленне. Украіна ўвяла супраць Алексея Талая санкцыі, а Народнае антыкрызіснае ўпраўленне дабіваецца выдачы ордараў на арышт асобаў, якія ўдзельнічаюць у незаконным вывазе дзяцей. Матэрыялы з доказамі перадалі ў міжнародны крымінальны суд у Гаазе. Новы год за кратамі сустрэлі не менш за 1430 палітвязняў. 185 з іх засталіся ў гэты дзень без родных ужо чацвёрты раз. Праваабаронцы падвялі вынікі сітуацыі з палізняволенымі ў 2023. Сярод амаль 1500 палітвязняў шматдзетныя маці, пенсіянеры, праваабаронцы, настаўнікі, дактары, журналісты і студэнты. За кратамі трымаюць не менш як 27 сем'яў. 10 палізняволеных цягам 2023 сустрэлі ў няволі 18годдзя. Сярод палітычных вязняў не менш як 48 маюць пенсійны ўзрост. Гэта ўдвая больш палізняволеных пенсіянераў, чым год таму. Найстарэйшая з іх 74-гадовая Наталья Таран. За кратамі застаюцца прынамсі 42 асобы з інваліднасцю ці цяжкімі хваробамі. У тым ліку 8 палітвязняў хварэюць на рак. З моманту першых прысудаў на падставе палітычных справаў не менш за 745 палітвязняў цалкам адбылі тэрміны зняволення. Яшчэ адзін сродак кантролю рэжыму за насельніцтвам. Лукашенко зацвердзіў праўкі ў падатковы кодэкс. Згодна з ім, двойчы на год аператары сотавай сувязі мусяць падаваць у падатковую інспекцыю базы дадзеных абанентаў. Падатковая не толькі будзе мець доступ да асабовых звестак карыстальнікаў мабільнай сувязі, але і зможа дазнацца, на якую суму абанент папаўняе свой рахунак. Гэткую інфармацыю ведамства зможа атрымаць за апошнія 5 гадоў. Пры гэтым аператары мусяць перадаваць гэтую інфармацыю бясплатна. Золатавалютныя рэзервы за снежань знізіліся больш як на 128 мільёнаў долараў. Хоць перад гэтым яны 2 месяцы раслі. Росту золатавалютных рэзерваў спрыяў рост цаны золата на сусветных рынках. Станам на 1 студзеня золатавалютныя рэзервы склалі 8 мільярдаў 127,5 мільёнаў долараў у эквіваленце. За снежань яны знізіліся больш як на 128 мільёнаў долараў. Але ў параўнанні з пачаткам 2023 запас вырас амаль на 200 мільёнаў долараў. Гэта больш, чым прагноз Нацбанку, які разлічваў, што запас на пачатак года мае быць не меншы за 6 мільярдаў. Грамадзянаў Беларусі, якія ваявалі на баку Расіі, не было сярод палонных, перададзеных Расіяй Украіною падчас абмену. Пра гэта Радыё Свабода дазналася ад актывістаў праекту «Хачу жыць». Летась у жніўні 2 беларусы, якія ваявалі ва ўкраіне за Расію, Максім Зязюльчык і Андрэй Гірыловіч, звярнуліся з украінскага палону са зваротам просьбаю, каб іх абмянялі на ваеннапалонных, што змагаліся за Украіну, або на беларускіх палітвязняў. Пра першы за апошнія паўгода абмен палоннымі Украіна і Расія паведамілі 3 студзеня. У Расію вярнуліся 248, а ва Украіну 230 вайскоўцаў. Апроч таго, Украіна перадала Расіяй па-за межамі абмену 18 цяжка параненых расійскіх салдатаў. Расія выкарыстала ва ўкраіне паўночна-карэйскія балістычныя ракеты. Пра гэта на брыфінгу заявіў прадстаўнік Рады нацыянальнай бяспекі Злучаных Штатаў Джон Кербі. З ягоных словаў, пускавыя сістэмы і некалькі дзясяткаў такіх ракетаў Паўночная Карэя нядаўна паставіла ў Расію. 30 снежня 2023 года расійскія войскі запусцілі прынамсі адную з гэтых паўночна-карэйскіх балістычных ракетаў па ўкраіне. З усяго відаць, гэтая ракета ўпала ў адкрытым полі ў Запарожскай вобласці, а 2 студзеня Расія запусціла некалькі балістычных ракетаў па ўкраіне, у тым ліку ў рамках начной паветранай атакі. Далёкасць карэйскіх ракетаў складае да 900 кіламетраў. У Белым доме прагназуюць, што Расія працягне выкарыстоўваць іх супраць Украіны. Паводле Джона Кербі, Карэя разлічвае атрымаць ад Расіі іншую зброю, знішчальную авіяцыю, бранятэхніку, а таксама матэрыялы і тэхналогіі. Пытанне пра пастаўкі карэйскіх ракетаў у Расію Злучаныя Штаты плануюць падняць у Радзе бяспекі ААН. Зімовы лёд небяспечны, як выявілася, не толькі для людзей, але і для аўтамабіляў, асабліва калі кіроўца няўважлівы. У аграгарадку Хацежына пад Менскам аўтамабіль заехаў у вадаём.
Кіроўцу завёў туды навігатар. Кіроўца не заўважыў вадаёму і праехаў ім з паўсотню метраў. Пасля машына часткова правалілася пад лёд. Як паведамляе Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, мужчыну выцягнулі з дапамогай ратавальнага кола, драбінаў і вяроўкі. Кіроўцу агледзеў доктар, у шпіталь ён ехаць адмовіўся. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.